Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і як звычайна мы абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, сёння у нас вельмі шмат эфіраў запланавана, і пачнем мы не з, так бы мовіць, актуальных міжнародных падзеяў, іх мы абмяркуем з Розай Турарбекавай, а з чарговым скандалам, які, так бы мовіць, здарыўся ў шэрагах дэмакратычных сілаў, і пачаліся ізноўку пошукі, выкрыццё агентуры, маргінеза і ўсяго астатняга. Пра тое, што з'яўляецца агентам, з'яўляўся агентам, ці меў нейкае дачыненне да спецслужбаў, заявіў Евген Дудкін. Цяпер уже, я так разумею, былы сябра ў правай партыі БХД, Беларуская хрысціянская дэмакратыя, дактарант Інстытута гісторыі Польскай акадэміі навук. Прывітанне, Евген. Прывітанне, Зміцер. Евген, давайте ведаеце, з чаго пачнем. Мы ўжо не адзін раз цягам гісторыі, доўгай гісторыі на найноўшай там часоў беларускай незалежнасці, якая пачалася не з 20-го года, як думаюць некаторыя, а значна раней ужо станавіліся сведкамі прызнанняў людзей, што іх спрабавалі завербаваць, былі завербаваны, яны нешта падпісалі, нешта супрацоўнічалі, гэтак далей. І былі абсалютна розныя, как бы так, падставы, нагоды, гісторыі ўсяго гэтага. Кагосьці шантажавалі, кагосьці у турме за тое, каб вызваліць, прымусілі падпісаць паперы. Карацей кажучы, розныя сітуацыі. Ваша сітуацыя якая? У меня была сітуацыя, што я вучыўся ў ліцэйскім класе, дзе сапраўды планаваў яшчэ паступленне ў міністэрства унутраных спраў, так? І для мяне было ўласціва тым, што я сапраўды бачыў сваю перспектыву службу ў органах Беларусі. Да, я ніколі не бачыў там нічога злога, бо нават то, што я бачыў па тэлебачанні, а я не чытаў апазіцыйныя навіны, то тут, конечно... Это про які час мы говорим? Мы кажам про школьныя гады, так? Это які? Это 2000-е гады, так, бо я скончыў... Нулявыя, так. Скончыў школу ў 8-м годзе, так. Ну, бок я магу сказаць, што пры ўсёй наяўнасці апазіцыйнай прэсы і той прэзентацыі, як прэзентавалі сябе, напрыклад, прадстаўнікі дэмакратычнага руху, якіх я бачыў, да, я быў, канешне, меў іншае уяўленне аб тым, што адбываецца ў краіне. Так, я сапраўды бачу, што так уяўляў сабе, што ўлада думае пра рэжым Лукашэнкі, думае пра краіну, пра бяспеку, і што апазіцыя, яна, як ведаеце, гаварылася па тэлебачанню дзяржаўнаму заўжды, і зараз гаворыцца, што яна хоча нібыта знішчыць Беларусь, так, што нейкія там куратары заходнія і так далей. Таму у мяне сапраўды было абмежаванае гэтае ўяўленне аб гэтай праўдзе. І я бы сказаў, што менавіта праз то, што меня запрасілі да сябе, да, менавіта КДБ запрасіла прыйсці. Это был іх запыт, да, просьба, каб я прыйшоў да них, то я не бачыў гэтым нічога злога. Да? То бок ёсць нейкае пытанне да мяне, да? Я мусіў такое пытанне, што да мяне няма, што я нічога дрэннага не зрабіў. А потым ужо былі з іх боку прапановы. Да? То бок я не бачыў нічога дрэннага, чым займаецца гэта структура. І вось у гэтым я лічу абмежаванасць прыхільнікаў рэжыма, якія думаю, што рэжым нічога дрэннага не робіць, а нібыта толькі клапоціцца пра лёс Беларусі. Некалькі момантаў адразу цікавіць. То есть я удакладнюся, таму што як толькі з'явілася інфармацыя, пачаліся там размовы, не яго завербавалі, не ён сам пайшоў, дык ўсё ж такі, як гэта выглядала? Сам пайшоў, паколькі збіраўся у гэтых органах працаваць і там как бы налажваць стасункі, ці запрасілі, як это працавала? Просто быў званок, попросили, каб я прыйшоў, бо да мяне былі пытанні, і я прыйшоў. То бок гэта не было, што я з уласнай ініцыятывы прыйшоў і сказаў: возьмите мяне. Так? Это все, конечно, глупота, это хлусня, таму праўда робяць на свабодным. Было вось мета так, што я сапраўды быў запрошаны па званку, нават нідзе гэта не фігуравала, прасілі прыйсці, я нават не ведаў адрас, дзе яны знаходзяцца, мусіў шукаць, і аказалася, што яны цікавіліся тым, дзе я быў, з кім я размаўляў, то бок тое акружэнне маіх калег-студэнтаў, якія ўжо былі, якія мелі апазіцыйныя погляды, разумееце?
Ну, то есть, умоўна кажучы, вы ўжо не былі ў нейкай там, я не ведаю, структуры там где-то ці дзесьці там не былі датычныя да нейкіх там моладзевых нейкіх там дэмакратычных там арганізацый, а просто давай-ка мы сабе завядзем стукачка у там асяродку студэнцкам. Ну, яны не казалі, конечно, што ім патрэбны стукач, так? Яны гэта абгрунтоўвалі тым, што ёсць сілы, так, якія бяруць грошы захаду, каб рабіць, ствараць праблемы ўнутры Беларусі. Разумееце? І вось тут узнікае праблема, так, што я сапраўды веру гэтым людзям, так, і маю на ўвазе гэтым дзяржаўным органам, і тут моя памылка. Вось я тут мушу сказаць, я прызнаю, што я зрабіў памылку, не праверыўшы увогуле, што яны гавораць, так, і, ну, гэта быў такі мой, скажам, кокан назваць, так, інфармацыйны, і не ўзнікла нейкіх думак сумневу. Вось у гэтым я мушу прызнацца і папрасіць у людзей прабачэння, што я не разгадаў, так, не мог падумаць, што рэжым выкарыстоўвае людзей это такі вось недэмакратычны рэжым, да, выкарыстоўвае людзей супраць людзей, які змагаюцца за гэтую дэмакратыю, за свабоду. Ну, наколькі я разумею з вашых слоў, вы тады наадварот как бы былі на тым баку, які лічыў, што вось усе вот гэтыя так бы мовіць, змагары і свядомыя гэта ворагі незалежнай і как бы так суверэннай Беларусі. Я скажу так, я быў у беларускім рэспубліканскім саюзе моладзі і уяўляў папросту апаненты ўлады, якія маюць не тую альтэрнатыву, так. І сапраўды штосьці там можа быць дрэннае, так, то, што трансліравалася па дзяржаўнаму тэлебачанню. І вось такое уяўленне ёсць у людзей, на больш за ўсё, тых, хто выхаваны у сем'ях, дзе бацькі служаць у органах. Не кажу, што пра ўсіх, бо шмат хто служыць у органах, таксама разумееш, куды яны папалі, да, і з чым сутыкаюцца. Але некаторы спрабуюць сябе апраўдаць, што, ну, вось бачыце, прыйдзе апазіцыя да ўлады, з намі расквітаецца. І я такія думкі чуў ад некаторых дзяцей, якія выраслі ў гэтых сем'ях. Сапраўды у них ёсць страх за сваю будучыню, і яны не хочуць пераходзіць на іншы бок, так, не хочуць зыходзіць з падтрымкі рэжыма. То бок мы маем вось такой маральны выбар перед кожным, хто там. Ці раіліся з бацькам, з бацькамі сваімі, вот якія у той структуры былі, што вот прыйшла такая прапанова. А можа ўвогуле? Не раюся, я вось скажу, я не раюся, ды і казалі, каб я нікому пра гэта не гаварыў. Нават бацьку, які в органах служыў. Так, нават такая справа, так, вось менавіта. Я не ведаў, што зрабіць, бо я тады жыў у Магілёве, мой бацька жыў у Гродна, таму я кажу, так ёсць. То бок атрымалася такая сітуацыя. Але якія задачы ставіліся? Па-першае, якая перадана сітуацыя задача, гэта тое, што каб прадухіць, каб хтосьці вербаваў, так, людзей, грамадзян Беларусі з боку замежных спецслужб, так. Каб гэта моя праца была скіравана на тое, каб не было знішэння тэрытарыяльнай цэласнасці, так, дзяржаўнага суверэнітэту, канстытуцыйнага ладу. То бок вось такія словы нібыта стандартныя, але нібыта гавораць пра тое, што ты робіш добрыя рэчы, да, а нікому не прыводзіш шкоду. І вось тут узнікае пытанне, окей, а на практыцы што выходзіць, да? А на практыцы выходзіць то, што ёсць просьбы там, гаворка была, напрыклад, пра некаторых людзей, якія ў апазіцыі, да? Часам пераходзіла. І мне гэта зусім не падабалася, я разумеў, што што-то ідзе гэта не туды. І насамрэч, калі ўжо была, напрыклад, падпісана дамова, то я зразумеў, што я не змагу зайсці з гэтай сістэмы, бо была таксама падпіска аб неразгалошванні дзяржаўнай таямніцы, так, і любое то, што мне там было сказана, то яны могуць паспрабаваць мяне абвінаваціць, што я дзесьці камусьці штосьці распавёў, і такім чынам уже мяне там пасадзіць у Беларусі ў турме. То бок, ведаеце, з'являецца такі нейкі страх. Што рабіць? Ці сапраўды займацца тым, што даставаць нейкую інфармацыю, якая бы кампраметавала асоб, да, з дэмакратычнага руху, ці ўсё-такі пастарацца мінімізаваць гэтыя рызыкі і зрабіць штосьці добрае, абгрунтоўваючы тым, што, ну, паглядзіце, мы ж будзем у дэмакратычным руху, да, і штосьці будзем рабіць добрае, так. Нават тыя справы, якія там рабіліся па беларускай мове, так, там нават такія былі па збору подпісаў праекту БХД за абмежаванне абортаў.
то бок там ці іншае мерапрыемства па дню волі ці дзень канстытуцыі са сцягам бел-чырвона на белым, дзе Лукашенко зрабіў фотаздымак. То бок была такая думка, гэты час, пакуль не адбудуцца змены Беларусі, паспрабаваць штосьці зрабіць добрае. Нават калі гэта будзе пад дахам КДБ, так? Вось у меня была такая спроба. Калі я ўжо не магу затуль выйсці, то тады трэба рабіць тое, што не будзе прычыняць шкоду людзям. Ну, але гэта ўжо на нейкіх такіх этапах не спачатку, а потым пазней такія думкі з'явіліся. Але вось глядзіце, у меня такая з'явілася думка, што на першым этапе, на самым, калі толькі вам гэта прапанавалі, быў такі, як вы кажаце, тэлефанаванне гэта. То есть вы былі далёкія, вы былі ў БРСМ, вы былі далёкія ад усіх вось гэтых рухаў суполак, нейкіх там дэмакратычных, нацыянальных і гэтак далей. Тут вам прапаноўваюць, ну, дзеля так бы абароны айчыны, так, сачыць за гэтымі людзьмі, перадухіляць всё такое. Вы пачалі уваходзіць, так бы цікавіцца гэтым, уваходзіць у гэтае кола тых людзей, і іх ідэі как бы сталі вашымі ідэямі. То есть КДБ вас падштурхнуло на шлях стаць апозіцыянерам? Так, ведаеце, вось гэта дзіўна. І сапраўды я пачаў разумець, што тут штосьці тут не так. Бо ведаеце, шмат каго з людзей, каго я ведаў, да, пыталіся, ці сапраўды гэта людзі радыкалы, так, ці сапраўды гэта людзі, якія могуць быць завербаваны. Я просто бачу, што яны не ёсць радыкалы, просто маюць іншае меркаванне. І яны кажуць пэўныя аб'ектыўныя рэчы з крытыкай рэжыма. І тут пачаўся такі, ведаеце, унутраны мой працэс. Унутры мяне працэс, што Яўген, паглядзі, гэты рэжым не абараняе краіну, сапраўды, ён проста думае пра самазахаванне. Бо, напрыклад, калі быў 2012 год, і я быў на выбарчым участку падчас парламенцкай кампаніі, то я сказаў, што выбары не адбыліся на выбарчым участку. Бо я мусіў гэта сказаць, бо таму што я сам лічыў колькасць людзей, які прыйшлі, не было яўкі. Выбары не адбыліся. То бок, слухаючы людзей, якія ў апазіцыі, паступова прыходзяць веды, кампетэнцыі, і разумееш, што гэтымі ведамі кампетэнцыі можна штосьці зрабіць добрае, але ты не можаш поўнасцю гэта разгарнуцца, таму што ёсць КДБ, а з другога боку можна было зрабіць штосьці, каб абрунтаваць, напрыклад, што гэта знізіць сацыяльнае напружванне ў грамадстве, так? Вось, напрыклад, могілкі каталіцкія, якія руйнаваліся на них, як руйнаваліся, там ужо іх, там быў, значыць, некалькі будынкаў знішчана, але планавалі зрабіць, будаваць новы магазин, да? То бок у меня была ініцыятыва, я все-таки змог звярнуцца па просьбе людзей, каб нейкім чым абараніць. Тут, конечно, КДБ Магілёўская адыграла ролю. Вось. Да. Але я не магу сказаць, што я тут Робін Гуд, так? Я мушу сказаць, што, шановныя беларусы, я здзяйсніў у сваёй жыцці памылку. Я хочу попросіць у вас прабачэння, што карыстаўся вашымі дадзенымі менавіта прозвішчы, імёны, хто дзе, што мог быць, прысутнічаць, і сапраўды вось за гэта я хацеў папрасіць у вас прабачэння. Я не ведаю, у мяне няма такой інфармацыі, ці сапраўды мая дзейнасць камусьці прычыніла шкоду, але я хочу папрасіць прабачэння ва ўсіх, нават і тых, хто сапраўды мог нейкую мець шкоду ад маіх дзейнасці, хаця я, можа, не ведаю пра гэта. Вось, карыстаючыся гэтым момантам, дзякую, спадар Зміцер, што далі гэту магчымасць на інтэрв'ю, я хацеў бы папрасіць іх і прашу прабачэння ўсіх тых, хто быў у маім полі зроку. Тым не менш, вось пытанне ад Лейбы Бранштэйна. На каго канкрэтна ён пісаў даносы? Ну, я бы не сказаў, што гэта былі даносы. Гэта, хутчэй за ўсё, была інфармацыя, што адбываецца, так? То бок не было такого прамога сачэння. Я магу сказаць, што, напрыклад, былі пытанні пра... Значыць, быў 2012 год, Павел Латушка быў у нас у універсітэце, і потым я называў ему пытанні. Пытанні былі не спецыяльна там, ведаеце, што гэта КДБ. Не, было у мяне асабістае пытанне пра Каралеўскі палац у Гродна, але памятаю, што мяне пыталась КДБ пытанне, ці сапраўды Павел Латушка быў завербаваны польскімі спецслужбамі, да? Ці я падазраю. Ну, я ў гэтым выпадку сказаў, што я сумнеюся, што ён быў завербаваны. Хутчэй за ўсё, яго беларуская мова, акцэнт, які ён выкарыстоўваў у беларускай мове,
я бы так сказал, як гарадзенскі вырас у Гродна, я чую, што ёсць розніца з магілёўскай гаворкай, то гэта, наадварот, дапамагае вось узмацненню польска-беларускіх стасункаў. Вось. Канешне, у маіх там дакументах маглі фігураваць студэнты, але менавіта з прычын таго, што пыталася менавіта КДБ. Ці ёсць гэтыя людзі, радыкалы, якія могуць здзейсніць нейкае злачынства. Разумееце? Ці яны маглі быць завербаваны, працуючы там той ці іншы потым на працы, так? Вось. І я не магу зараз пра шмат каго гаварыць, бо некаторы знаходзяцца яшчэ у Беларусі. Цікавяцца, колькі вам плацілі ў КДБ, ГРД? Не было ніякай стаўкі. Што самае цікавае, прасілі хоць штосьці ўзяць, бо згодна іх меркавання, абрунтавання, не меркавання, абрунтавання. Ім трэба, значыць, нейкім чынам разлічвацца перад сваім кіраўніцтвам, што они там штосьці вылучаюць сваім інфарматарам, так, якія дапамагаюць. Вось. Таму гэта, звычайна, невялікія маглі быць грошы. Это могло быць там у беларускіх рублях, звычайна, каля 20, можа быць, даляраў, але у іх была просьба хоць штосьці взяць і распісацца, што яны маюць справаздачу аб гэтых фінансах. Як мы можам зараз вам давяраць? Якія доказы, што вы не працягваеце данасіць? Пытаецца глядач пад нікам Максім. Я гатов на гэтае пытанне адказаць на паліграфіі, калі трэба. Я ў 23-м годзе, калі атрымаў званок ад аднаго супрацоўніка КДБ, то я на раніцу паведаміў сябру ўправы, што была ў маёй гісторыі, у маім жыцці такая гісторыя супрацы, і я папрасіў тады гэтага чалавека, каб яна дала мне адказ, што мне рабіць у гэтай сітуацыі. На жаль, мы выбралі дрэнны варыянт. Сябра ўправы Ольга Кавалькова? Не, гэта была Лена Янушкоўская, і яна прапанавала: Евген, не трэба нічога гаварыць, бо гэта тэма і тваей палітычнай дзейнасці, што ты можаш добра яшчэ зрабіць, і гэта тэма рэпутацыі БХД. І я лічу, што гэта была памылка. Трэба было, хутчэй за ўсё, ужо тады звярнуцца да польскіх сілаў і на гэту тэму пагаварыць. Бо я лічу, што ось тут дапусціў я памылку, і гэта памылка, хутчэй за ўсё, вся... І тыя мінулыя памылкі, яны все чамусьці грунтуюцца на гэтым страху, разумееце? Страх, а як адрэагуе другі бок? Вось неразуменне, як адрэагуе другі бок. Тое самае было... Зараз, што мы ў 24-м годзе размаўлялі, таксама з другім сябрам управы, якому я паведаміў у прысутнасці сведкі, і сказаў, што давайце, можа быць, я зраблю гэта публічна, прызнаюся. І была прапанова: не, трэба яшчэ пачакаць. То бок людзі думаюць, што калі чалавек займаецца грамадскай дзейнасцю, палітыкай, то он такі, ведаеце, нейкі святоша, так, што яго ў жыцці няма там нейкіх шкілетаў у шафе. І калі хтосьці нават меў гэты шкілет, мае гэты шкілет, да, і спрабуе выправіць сітуацыю, бо я падаваў дакументы ў семінарыю, я ўжо сказаў: не, сябры, давайте, я не магу з вами працягваць эту супрацу, калі вы кажаце пра дзяржаўную бяспеку для краіны. Гэта, конечно, добра, але я просто, калі буду вучыцца ў семінар, я не змагу займацца там выведкай, да, бо гэта зусім іншая прафесія, і мы парвалі на гэтым, мірна разышліся. Але вось менавіта пасля таго, як назад вярнуўся да хаты, дадому, каб дапамагаць маці, і я зразумеў, што я мушу змяніць сваё жыццё. Я не магу быць семінарыстам, каб не паведаміўшы, што ў маім жыцці такая гісторыя была. Я вярнуўся ў свецкае жыццё, і я пачаў гэта нанова адбудоўваць, і вось тут аказалася, што ў Гродна пачалі мне званіць, выклікаць на размову такую, ўжо не сам будынак, але каб я вярнуўся да гэтай супрацы. І вось тут наступіў мне цяжкі момант, тым, што трэба сказаць не катэгарычна, да? Бо тут ёсць апеляцыя: ты ж ведаеш, што там у апазіцыі бяруць гранты, якія ідуць на то, паглядзі, вось гэты апазіцыянер так жыве, так. То бок, дзе спроба заманіць праз слабасці іншых, да, людзей у дэмакратычным рухе, заманіць, каб згадзіць: да, нібыта вось яны такія дрэнныя дзядзі і цёці.
Вось так абрунтовы КДБ, да? Падзяляй і ўладар. І яны на слабасцях людзей апазіцыі гуляюць. Ты, якія знаходзяцца на баку рэжыма, яны пераконваюць іх на тых фактах, якія існуюць у слабасцях, падкрэслю, людзей у апазіцыі, будь то грошы, будь то змена, так, сваім маўжонкам, да, сужонкам, ці там іншыя рэчы, прага да ўлады і так далей. Паначка піша: тое, што зараз робіць Евген Дудкін, гэта і ёсць люстрацыя, гэта смелы ўчынак, не ўлічваючы Паліны, ён першы, а першаму заўсёды цяжка. І вось тут у мяне адпаведна ўзнікла пытанне, Евген, ўсё ж такі, як сталася, вот давай да сённяшняга дня, як сталася, што гэта ўсё выплыла вонкі, гэта ўсё ж такі такое супадзенне, выкрылі, змусілі прызнацца, ці вот як, таму што шмат хто казаў, калі б вот там не нейкія працэсы унутры БХД, там что-то там з фундацыяй, там ці яшчэ з чым, то і сядзеў бы ціхонька, маўчаў, правды б ніколі не сказаў. Ведаеце, у 23-м годзе я ўжо сказаў, да, звілася гэта спроба мяне вярнуць, скажем так, да, з боку КДБ, каб я даваў інфармацыю, што там адбываецца ў атачэнні Паўла Тушкі, да, бо яны бачылі, што я там змог ім прывітацца, ён там падаць руку, на што я адмовіўся. І, канешне, тут была памылка, што я прыслухаўся да парады, потому што все-таки канчатковае рашэнне я-то прымаю, разумееце? Это моя памылка, тым, што да, я згадзіўся з той прапановы, што не трэба гэта выносіць у публічную прастору, звяртацца да польскага боку. Другі момант, гэта калі пачаўся шантаж у фундацыі з тым, што Евген, калі ты не зыдзеш з пасады прэзаса, да, то я там усім раскажу пра кампрамат, які ты мне даслаў сам на сябе. Но я то даслаў інфармацыю у мэтах уласнай бяспекі, разумееце, бо мала ці што са мной здарыцца, а там быў нумар тэлефона. І я тады просто загадзя сустрэўся з кіраўніком партыі, взяў сведку для гэтага, таксама з партыі, і сказаў, што вось у мяне была такая сітуацыя. Пра якога кіраўніка партыі ідзе размова? Бо я зараз чорт нагу злову. Это была размова з Георгіем Змітруком, і гэта было ў снежні, 10 числа нават. І была размова з ім. Я яму сказаў, ён, канешне, не чакаў гэтага, нават і сведка, якая была, не чакалі. Я тады сказаў, што ёсць такая сітуацыя, была такая гісторыя, і было б добра, каб мы гэту сітуацыю нейка развязалі, каб не было шантажа ў мяне, да? А калі ўжо пытанне рэпутацыі партыі, што делать мне як чалавеку, які не ведае, што ўвогуле рабіць, бо я не ведаў. Конечно, можна казаць там пра тых, хто падпісаў пагадненне, з'ехалі з краіны, і адразу, да, сказалі. А ў мяне, прабачце, яшчэ багаж учынкаў. І як гэта, каб ты багаж учынкаў быў не проста там адразу выкінуты, а каб можна было скарыстацца, каб можна было выйти кагосьці, хто сапраўды тут у Польшы знаходзіцца і працуе на беларускай КДБ. Можа быць, хтосьці в маім акружэнні, які за мной сочыць, да? Но тут я выказаў гэтую справу, і на жаль, таксама было прынята неправільнае рашэнне. Трэба пачакаць, да? І толькі ў канцы студзеня 30 числа было паседжанне ўправы, дзе мяне папрасілі. Я хацеў бы сказаць вялікі дзякуй Сергею Вераменку, бо ён тады прыехаў 28 числа, і мы з ім пагаварылі. Праўда, я не ведаў, з якой нагоды ён прыехаў. Ён мог бы адразу мне сказаць, што да чаго, у каго ён взяў інфармацыю, што я меў супрацу. Але я хацеў бы падзякаваць яму за тое, што ён мне сказаў: Евген, трэба зрабіць то-то, то-то, то-то. І я схадзіў куды трэба. Вось. Куды трэба, гэта куды? Ну, я схадзіў да польскага боку, таму што яны ўжо апублікавалі гэту інфармацыю ў канцы пятніцы, разумееце, нават вы публікавалі пра гэта. А я не мог шмат чаго сказаць, таму што шла праверка, разумееце. І такім чынам была са мной размова. А па-другое, ўжо там 30 числа была ўправа, дзе узнялі пытанне пра тое, што са мной адбылося. Я, канешне, не ведаў, што будзе нейкі там запіс,
Але я распавёў то, што сапраўды было. Дмітружак пісаў у каментарах, што ён запісвае ўсё, і вы ведалі, што запіс робіцца. Не, я не ведаў. Мне ніхто не сказаў, што будзе запіс. Можа быць, ён ім казаў, астатнім удзельнікам, але мне асабіста не казаў. Гэта я магу сказаць шчыра. Евген, ці існуе зараз, ну, как бы так, небяспека ці варыянт, скажем так, таго, што за ось гэтую вашу бэкграунд мінулы вы можете быць дэпартаваныя з Польшчы? Конечно, все гэта можа быць. Пытанне так узнікае наступнае. Каму было выгадна пасля таго, як прайшла ўправа і была праверка моей асобы, выносіць гэта ўсё ў інфармацыйную прастору? Разумееце? Таму што калі выносіцца падчас праверкі ўсё гэта ў інфармацыйную прастору, то тады вся ўвага ідзе на мяне, правда? А тыя агенты, не інфарматары, якія звычайныя, так, якія могуць мець там падпіску, а агенты, якія прафесійныя супрацоўнікі, яны папросту цяпер мяняюць гульню, яны па-іншаму гуляюць. Вось агенты ў БХД? Можа быць. І чаму пра гэта скажу, што звярніце ўвагу, задачай КДБ ёсць тое, каб грошы максімальна былі, які вылучаюцца на дэмакратычны рух, былі максімальна пад кантролем тых людзей, якія пад кантролем у КДБ, каб ведаць, куды гэтыя грошы потым ідуць. Таму што рэжым хоча ведаць, колькі ідзе на канкрэтныя справы, і калі штосьці па-за кантролем КДБ, адпаведна, гэта пагроза, што гэтыя грошы могуць пайсці на тыя сродкі, інструменты, якія могуць знішчыць потым гэты рэжым. Разумееце? І таму, напрыклад, фундацыя, якая існавала, то, напрыклад, з майго пункту гледжання, стратэгія, якая была, гэта не прыцягваць увагу беларускіх спецслужб тым, што мы там вялікія гранты берем, да? А займацца той справай, якая ёсць метаідэалагічная. Вось кніга, напрыклад, Павла Северынца «Люблю Беларусь», якая была выдадзена. То бок спачатку мусіць быць ідэя, дапамагаць людзям інтэгравацца ў гэтай краіне праз удзел у розных арганізацыях, дзе яны могуць вучыць мову, мець кампетэнцыі, самаўладкавацца, самі сябе ўтрымліваць. І ў будучым гэтыя людзі могуць ужо фінансаваць тыя беларускія арганізацыі, структуры, якія ёсць тут на эміграцыі, незалежна, якая палітычная кан'юнктура будзе той ці іншай краіне, калі зменіцца там той ці іншы ўрад. А адпаведна можа змяніцца палітыка фінансавання беларускіх арганізацый. То бок у маей інтэнцыі было такі доўгі шлях. Это можа быць, так сказаць, як пасля паўстання Каліноўскага, калі на эміграцыі палякі шмат чаго рабілі, каб ствараць школкі, такая пазітыўная праца, так. Вось. Все ж таки быў такі момант, калі вот як толькі гісторыя гэта закруцілася, што не сапраўды я не быў агентам, а я просто запусціў гэтую чутку, каб выкрыць агентаў вакол сябе, не я быў, то есть што ваганні былі, ці страх напаткаў пэўны момант? Добрае пытанне, я ўжо нават паўтарусь, менавіта да пятніцы, пакуль да увечары у беларускіх медыа не з'явілася пацвярджэнне польскіх служб, я займаў гэтую пазіцыю, каб папросту была цішыня, да, каб паглядзець увогуле, хто што піша, да. То бок я не мог шмат чаго сказаць. Разумееце? Ёсць абмежаванне. Калі ўжо польскія службы пацвярджаюць, ну тады я магу гаварыць, правда? Ну гэта лагічна, так? Ну лагічна. Лагічна. А таму узнікае пытанне, хто спецыяльна, пачынаючы з чацвярга, уздымаў гэтае пытанне. Ці падбухторваў, бо можна кагосьці выкарыстаць, правда, як інструмент. Я не ведаю, але вось прычына, каму гэта выгадна. Вось гэта пытанне старажытнарымскае, каму гэта выгадна, мусіць гучаць. Бо я не апраўдваю сябе, што я там супрацоўнічаў з беларускім КДБ. Але я хацеў сапраўды шчыра, адарваўшыся ў 16-м годзе, хоць штосьці зрабіць, незважаючы на пагрозу да мяне, хоць штосьці зрабіць. Это былі ўкладанні сваіх уласных грошай у партыі, это з уласнага часу, сваёй кампетэнцыі, гэта апошні з'езд быў моладзі, стварэнне суполкі, фундацыі. Ну, людзі па-іншаму гэта ўспрынялі. Хтосьці ўспрыняў, што я
мечу высока, так, мае там нейкія эгоістычныя цэлі, мэты. Чаму амбіцыі, так. А просто для мяне палітыка гэта не ёсць мэтай жыцця. Это быў заўжды інструмент. І калі сёння я ўжо мушу таксама сказаць, што палітыка для мяне цяпер закрыта, гэта ўсё, падводзім рыску, то я магу паслужыць беларусам в іны спосаб. Не абавязкова служыць праз палітычныя праекты, нейкую дзейнасць. Палітыка гэта толькі самы вышэйшы ўзровень. А калі я з гэтага вышэйшага ўзроўню ўжо зышоў, то ёсць іншае, гэта гуманітарная дзейнасць, гэта валанцёрства. І буду шукаць магчымасці, дзе паслужыць. Там не абавязкова укладваць свае грошы. Да? Там можна быць проста прысутным. Это таксама навука. Напрыклад, вось у школе, то, што я працаваў рускамоўных, да? Там была магчымасць дзесьці схітрыць, каб было больш беларускай мовы. Напрыклад, вывешваючы тэкст Лукашэнкі, дзе ён кажа ў 14 годзе пасля падзей ва ўкраіне, што мы не прарасійскія, мы не прапольскія, а прабеларускія. Я таксама камбінаваў, але гэта не здымае з мяне адказнасці і лічу, як толькі будзе вольная Беларусь, вось сённяшняе з вамі інтэрв'ю, да, яно будзе пакладзена хутчэй за ўсё ў справу разгляду этой ілюстрацыі, якую шкоду я прычыніў беларусам, якія былі ў Беларусі. Евген, мне вот такі, я далёкі ад рэлігіі чалавек, але вот мне просто цікава такі момант. Вот вы ўсё ж такі, как бы, я вас не адзін раз бачыў у касцёле на пляцу Трох Крыжоў, дзе вы таксама былі пры ксяндзу. Да. Пры алтары, добра. Пры алтары. І вось вы прыходзіце у касцёл, у храм, уздымаеце вочы да Бога, а там у вас дзесьці за спіной служба на д'ябальскія структуры, падман, хлусня і гэтак далей. Як пачувалі сябе? А ведаеце, што якраз такі тое абгрунтаванне, якое меў, і шмат людзей яшчэ ў Беларусі, якія католікі і праваслаўныя, яны сапраўды шмат думаюць, што у супрацы з КДБ яны робяць добрую справу, выкрываючы тых, хто хоча знішчыць Беларусь. То бок ёсць такое разуменне, што якія плады з гэтага будуць, так, што яны не робяць канкрэтна зло там, да, людзям, якія там святары і так далее, не пішуць кампраматы. Я не пісаў кампраматы, да, не шукаў гэты кампраматы, хаця былі там просьбы. Але вось таксама сябе абгрунтоваў, што Евген, да, ты служыш, дапамагаеш, але ты ж не робіш, не чыніш нейкае зло, да? А калі там хтосьці святароў можа быць патэнцыйным, да, завербаваных, то гэта не твой ёсць грэх, да? Гэта чалавек, які пераступае, да? І вось бачыце, тут праблема, вось, якую мы, мне здаецца, там ліку я, уласны страх, да, не пачаў паглыбляць, аналізаваць. Як так сталася, што рэжым вось такі злачынны, да, і так абгрунтоўвае свае памкненні. Але я з гэтага граху, конечно, супрацы, калі быў яшчэ ў 17 годзе выспавядаўся, таму што была адна цікавая гісторыя, калі пайшоў пілігрымку, адзін падлетак распавёў, што ці манахі, не ці манах папалі ў пекла, таму што не выспавядалі тое, што іх чаго не пакутавалі вельмі моцна ў пекле. І я рашыў, што я раскажу на споведзі, што ёсць. І я, конечно, нават сёння магу, сёння ёсць магчымасць таксама сказаць прадстаўнікам каталіцкага касцёла, што я ведаю, што шмат інфармацыі бярэцца з вашага акружэння, і не абавязкова гэта свецкія асобы. На жаль. І камусьці звярнуцца на споведзі і сказаць пра гэтыя рэчы сельскай асобе вельмі страшна, асабліва тая, якая была ў супрацы з КДБ. Таму і ёсць гэты страх, што рабіць. Ці можна давяцца таму ці іншаму святару, калі самі інфарматары ведаюць, што КДБ чарпае інфармацыю з акружэння, вузка акружэння кліра. То быць, гэта такая, ведаеце, чалавек разумее, што ён в тупіку, няма куды яму падзецца. Глядач ці глядачка пад нікам простым А, я спадзяюся, гэта не фрау А да нас прыйшла, але піша: эх, а мог бы працаваць як двайны агент і зліваць дэзінфармацыю ў КДБ? Можна было б патэнцыйна. Але пытанне, а хто
у дэмакратычным руху, курыраваў бы з гэтага боку, да? Таму што нават калі бы з кімсьці пагаварыць на гэту тэму, а ці ёсць гаранты, што гэты чалавек ну, конечно, Павел Северынец можна з ім паговорыць, але мне здаецца, што я быў вельмі трошкі далёкі ад Павла, таму што мы з ім рэдка бачыліся сапраўды. У нас толькі адзін з ім на ўсё жыццё фотаздымак супольны. Вось удваіх, так. І то ўжо тады, калі я быў гродны і не меў супрацу. І хаця гэта цікавы варыянт. Тут узнікае пытанне, каму можна даверыць, каб вось гэта было, бо на тэрыторыі Беларусі, калі гэта рабіць, трэба выязджаць за Беларусь. Ну тады, калі КДБ мне выклікала на поліграф. Яны перажывалі, што я... Двойны агент. І гэта, хутчэй бы, ўсё было звязана з тым, што я пачаў гаварыць па-беларуску не толькі ў універсітэце, але па-за універсітэтам. Шмат рабіў акцый. І, в прынцыпе, я стаў свядомым дэмакратам. Адзіна, што мяне звязала, вось гэты камень. Трэба было неяк з этой сітуацыі выходзіць. І я не ведаў, да каго можна было звярнуцца. Так вось. Бо нават ва ўправе нашай партыі, там, дзе я быў, БХД, аказалася, што спачатку не ведалі, што рабіць, але ж потым гэта тэма была ўзнята. Але гэта ўжо іншая гісторыя, людзі самі будуць адказваць за гэта, чаму яны зрабілі. Але я шчыра сказаў тым, каму давяраў і прасіў дапамогі, як з гэтага выйсці. На жаль, яны вырашылі гэта, ці можа, не на жаль, не ведаю, паглядзім, але яно выйшла так, як яно выйшла. Я ось акурат такі пасля пачатку гэтай ўсёй гісторыі пабачыў, ну, хтосьці адмыслова, відаць, таксама выклаў здымак, дзе побач вы стаіце побач з Зянонам Пазняком. Чалавекам, які вельмі так уважліва адсочвае агентурныя праявы плыні і ўсё такое, і вот я сабе падумаў, стаіць Зянон Станіславович, які ў чарговы раз расказвае пра агентуру вакол нас, а побач з ім стаіць Евген Дудкін. Былы інфарматар. Былы. Таму што былы, не былы, але які меў сувязь з гэтымі структурамі і так паглядае на... А ведаеце, што оно паглядае, але магу сказаць, што Зянон Станіславович Пазняк шмат у чым правы у ацэнцы дзейнасці апазіцыі. Сапраўды КДБ мае сваіх людзей, якія кантралююць фінансавыя потокі, які ідуць з еўрапейскіх фондаў, і такім чынам справдачацца, і ім вельмі залежыць, я маю на ўвазе КДБ, каб гэтыя грошы не ўсе былі рэалізаваны па тых накірунках, будь то это гуманітарны, ці там асветніцтва і так далей. Часцей за ўсё трэба, яны так бачаць, каб гэтыя грошы у них раскідваліся па кішэнях, і было напружванне ўнутры апазіцыі, менавіта з гэтых фінансаў. Таму вось так. Зянон Станіславович, трэба часцей слухаць Зянона Станіславовича. Ён то, што я бачу знутры ў апазіцыі, яго тэзы пацвярджаюцца. Добра, Евген, на жаль, трэба завяршаць нашу размову. Такім чынам вы самі сказалі, што ваша такая палітычная кар'ера скончана на гэтай ўсёй сітуацыі. Там, наколькі гэта ўсё здарылася у адпаведнасці з вашымі жаданнямі унутранымі ці нежаданнямі, пытанне іншае, але вось гэты момант, на які вы адзначылі, што сапраўды ёсць шмат слушнага у тых жа самых словах Пазняка, і не толькі яго, і там можна, как бы, конечно, с Зянона Станіславовича з гэтай нагоды там как бы пасмеиваться, что для яго вакол ўсё толькі агентура і маргінез, але сапраўды усе не ўсе, але шмат. Што б вот вы маглі сказаць тым, хто мае на сёння, меў калісьці, думае, а ці не такім чынам вот мне нейкім там зарабіць квіток назад у Беларусь праз супрацу. Вот што б вы да такіх людзей сказалі? Я бы хацеў сказаць, што праўда робіць нас свабоднымі, і трэба старацца, і па пладах пазнаеце, да? Я, напрыклад, у сваім выпадку стараўся зрабіць максімальна шмат добрых справаў, каб нейкім чынам не мець нейкія рэпрэсіі з боку рэжыма. Але калі чалавек ужо ёсць у гэтай сістэме, то, конечно, трэба спыняць, не баяцца спыняць эту супрацу, і калі ёсць пагроза жыццю, не баяцца тады ўжо з'язджаць на эміграцыю, бо тады чалавек там на эміграцыі можа зробіць больш карыснага,
чым ён будзе, прабачце мяне, знаходзіцца на Беларусі і займацца інфармаваннем пра дэмакратычны рух. І нават калі яны з'ехалі за мяжу, ўсё ж такі трэба звярнуцца да сілавікоў гэтых краін і пагаварыць, не баяцца. Это тое, што дапусціла, у тым ліку я са свайго ўласнага страху таксама прызнаюся, мы дапусцілі памылку. Мы ў свой час не паведамілі, а думалі пра рэпутацыю партыі. Таму давайте пры магчымасці, калі ёсць магчымасць з'ехаць за мяжу, то якраз такі там выязджаць і быць у бяспецы. Дзякуй вялікі. Ну што ж, я думаю, што тое, што было, тое, што выявілася, жыць з гэтым вам, але можа быць не толькі вам, але і ўсяму дэмакратычнаму супольнасці ўсёй, таму што сапраўды гэта пытанне вельмі актуальнае. Лейба Бронштейн піша пра тое, што так, дзе гэта згубіў. Карацей кажучы, прапануе вам, ці жадае Дудкін, як сапраўдны мужчына, змыць сваю подласць крывёю, ну, маецца на ўвазе пайсці і запісацца ў добраахвотнікі ва Ўкраіну. Это добрая ідэя. Я разважаў пра яе. Зараз у мяне пакуль ёсць абавязкі, які мушу да канца скончыць. Гэта дактарат. І я буду разважаць над гэтай прапановай. Бо для таго, каб пайсці ў войска, трэба адпавядаць фізічна, правда? І калі будзе магчымасць у мяне паслужыць, нават калі гэта будзе валанцёрства, то я падумаю, як гэта зрабіць, каб сапраўды нягодныя ўчынкі, памылкі зробленыя, яны былі выпраўлены. Таму дзякуй вялікі за гэту прапанову. Дзякую ўсім нашим слухачам і гледачам. Мы развітваемся с Евгеном Дудкиным. Высновы пра все прычыны, ўсё пачутае і ўсё, што прывяло да гэтага і як з гэтым далей нам усім быць, рабіць вам, нам, усім нам. Дзякуй, да сустрэчы. Жыве Беларусь. Дзякуй вялікі.